дзялілі свой горад. Вы ціха усміхаецеся, бо раптам успамінаецца, што тады, у 60-е гады, самай любімай стравай у сем'ях і цёткі Соні, і цёткі Фані, і цёткі Стэры былі не бейгелах і цімес, не кугал, і нават не гефілте фіш, але латкес. Менавіта латкес увесь час прасіла згатаваць бабцю ваша 6гадовая пасія Лізачка. У вашай сям'і і латкес таксама любілі і гатавалі па нядзелях на сняданак. Бацька ўставаў найраней, абіраў бульбу, грэў патэльню. Напэўна, цяпер ужо ніхто з гэтых вясёлых і жвавых людзей на вуліцы Карлавых Вараў не памятае пра адну са сваіх колішніх радзімаў Беларусь. Шкада цёткі Соні, яе ўнучкі Лізы, шкада цёткі Фані, іх зніклага ідушу і колішняй улюбёнай стравы. Латкес у перакладзе на беларускую дранікі. Ну, такія вось тэксты. І яшчэ одна інфармацыя. От тут прысутнічае Владзімир Орлов, які у 90-е гады хіба першы ў Беларусі пачаў пісаць падарожныя тэксты, падарожныя эсэ. І, безумоўна, я ў яго вучыўся гэта рабіць. Другім быў Адам Глобус, а вось пасля стаў я. Так што гэта ў пэўнай ступені натхняльнік мой і настаўнік. Можа быць, скажыць два слова. Дякую. Добрый вечер. Калі можна больше, чем два? Можна 102, 502, 1002. Дорогий Сергей, дорогие сябры, учора наш сённяшні герой сказал у передаче, яка анонсувала його книжку, що він хоче, щоб ностальгію прочитала молодь. Лічите, що молодь почала читати. Видите, існує такое меркаванне, якое трапіла нават у зборнікі афаризмаў, і якое гучыць прыкладна так. Падарожжы амалоджваюць рэчы, але стараць душу. Ну, асабіста я не згодны. Я лічу, што падарожжы якраз амалоджваюць душу, робяць больш пільным, больш уважлівым позірк, думку, больш вострымі розум і пачуцці. І мне яшчэ падабаецца выказванне Альбера Камю, які сказаў, што падарожжы дапамагаюць нам вяртацца да саміх сябе. Мы живем у вельмі таким руховым, дынамічным свеце, дзе безліч людзей, кожнае мненне перасоўваюцца ў прасторы. І трэба сказаць, што, на мою думку, абсалютная большасць гэтых людзей, яны якраз едуць у камандзіроўкі, знаходзяцца ў паездках, і меншасць падарожнічаюць. Падарожнікі заўсёды былі меншасцю, падарожнікі або вандроўнікі з вялікай літары. І вось да такіх вандроўнікаў, да такіх падарожнікаў належыць Сергей Абламейка. А я пераканаўся ў гэтым, калі мы разам з ім вандравалі, можа быць, не так шмат, як хацелася б, але мы вандравалі па Чехіі, мы былі у Мелніку, на Лабе, мы былі у Карлштайне, які калісьці наш князь Гемонт Карыбутавіч трымаў в аблозе, які потым быў абраны чэшскім каралём. У нас была фантастычная вандроўка ў горад Табар, сталіцу тых самых табарітаў, вядомых нам з гісторыі, дзе мы, і я думаю, і Сярзук быў не менш за мяне ўражаны
убачили кварталы, напэўна, не десяткі, а сотні ренесансавых дамоў, якія захаваліся до наших дзён. Цудоўна, там просто нейкі быў бум у сярэдзіне 16 стагоддзя у таборы. Мы падарожнічалі з Сержуком летась по Беларусі, таких мясцінах складаных для падарожжаў. Это была Черекаўшчына, Славгородчына. Мы плыли, например, на кораблику по Сажи, и на левом березе были вёски, а правый берег был весь обселенный. И пожадано на той берег увогуле было не выходить. Мы проезжали праз лясы, где нельга ничего збирать. Вот, мы были каля Святой Крыніцы, якая б'е, там, где напэўна, на полметра земля сверху знятая вокруг яе. Вот. Мы были там, где закопанная вёска, и были там, где вёска не закопанная, это велизарное местечко, там, где бярозы растут, з вокнаў школы, например. И я адчуваў заўсёды, што побач са мной падарожнік, по яго засяроджанасці, по яго здумленні філасафічным, по ягоным позірку, які раптам рабіўся не тутэйшым. Я думаю, што уначы Сергей занатоўваў свае ўражанні, і цяпер мы маем яшчэ адно сведчанне, вельмі важкае сведчанне таго, што Сергей Абламейка, гэта падарожнік з вялікай літары. Мы маем кнігу «Ностальгія». Ну, той, кто читает часопис «Диаслов», знакомый со значной частью этой книги. И я несколько слов теперь скажу про книгу. Книга затягивая свою простору стилем, эрудицией автора, такими сюжетами, мікросюжетами, які можна знайти не на кожній сторонці, затягує доступними деталями, коментарями автора, історичними цікавостками. Ну ось, наприклад, я вчора розгорнув эту книгу і одразу натрапив на таку цікавостку. Сергей, цитуя одного из авторов российской газеты «Аргументы и факты», помощник Ельцина, колесный, Вячеслав Костиков, ну, имя такое ведомое тем, кто памятает эти часы. И вот Костиков пишет про то, як падают норовы в России. Но он, правда, это так ускосно показывает. И он пишет про то, что як жудасна понижается побытовая культура у наших усходних суседей. И он згадывает, як наведал збройную палату в Кремле, был ураженный брудом и смуродом у этой кремлевской прибиральни. Вот. И далее он пишет, что, цитую, мат, и он пишет про мат. Именно это то, что недавно в Новгороде знайшли берестяные грамоты 9-10 стагоддзяў з расійскім матом. И далее пишет, что тады гэта была лаянка низов, а теперь, мовляв, гэта уже мова и верхов. Комментар Сергея. А я думаю, хіба низы в Новгороде в 9-10 стагоддзі умели писать? А я еще думаю, что это вельмі цікавае прызнанне вот, расійскага автора, потому что шмат хто з наших суайчыннікаў перакананы, что мат принесли монголо-татарские захопники. Оказывается, вот поводле Костикова еще в 9 стагоддзі не просто лаялись, а писали на берестяных грамотах матом. Ну и еще меня безумовно кранае тое, что узникают часом перазовы у книжцы «Ностальгии» и у моей книжцы, скажем, «Слоны Ганнибала», якая складаецца так само з падарожных эссе. Ну, например, Сергей згадывая, цитуя книгу Астольфа де Кюстина
Расея в 1839 годзе, книгу, з якой я вандраваў калісьці по Петербурзе и разглядывал вот это вот нібыта европейский фасад и все, что ховаецца за гэтым фасадом. А Сергей звяртаецца до поэзии Максимилиана Волошина. Я называю его российским поэтом. Я недавно был на литературных читаниях в Украине, и некоторые украинские коллеги схильные были называть Волошина украинским поэтом. И на гэта у іх ёсць подставы. Например, Волошин завсёды выступал супраць российского шовинизма, супраць имперскости, про той самый Крым, где он жил, и где свой дом покинул, спадчину письменникам. И он написал в одном из вершаў: «За 100 лет мы вытоптали мусульманский рай». Я думаю, что душа Волошина теперь з тых сфераў, где она находится, зусім не зухвалая, а с болем, коли души там могут отчувать боль, глядеть на то, что теперь зрабили те, кто вытаптывал мусульманский рай с теперешним Крымом. Ну и я так само згадывал и ел разом со своими героями Тейгелахте, Бейгелах, как сказали. Но я удокладнял этот момент, оказывается, и Бейгелах, и Тейгелах правильно. Вот, можно от Павла Костюкевича удокладнить это. Ну и, может быть, еще я хочу сказать про то, что, читаючи ностальгию, я згадывал еще одну выдатную книжку, классичную книжку за подорожной прозы. Я згадывал такий важкий том Петра Вайля «Гений места». Сергей, напевно, был знайомий з Петром Вайлем, да, вельми добре, і натхнявся, напевно, этой книгой, як і я колись. Я тільки трошки був з ним знайомий. І Сергей так само здольный отчуть вот это место, гениус Локи, сказали в античном свете, и расповести про свои отчуванні читачу, але в адрозненні от Вайля, от космополита Вайля в моем явлении, от человека свету, Сергей завсёды глядзіць на все праз такие белорусские, калі хочаце, окуляры. И он завсёды у своих подорожжах, трапляючи сапраўды в іншую простору, ён переносіць і нас туды, ён дае нам магчымасць адчуць і простору і час, які у кожнай краіне розны, нават у розных частках одной краіны ён розны, в розных частках одного города он может быть розны, в яго может быть розная удзельная вага, розная хуткасць, розныя іншыя консистенции, там, характеристики, але Сергей заўсёды звяртаецца у беларускую простору і ў беларускі час, які ці то спыніўся, ці то павярнуў назад, ці то все-таки хочется спадзявацца, рухаецца наперад паводле нейкай вельмі складанай такой траектории своей. Ну, я не хочу сказать, что я во всем згодный с Сергеем. У меня, например, не згода с ягоным каноном прыгажосці, калі он пишет про российских туристов у Турции. Ну, але я не буду спыняться на іншых незгодах. У галоўным мы з ім згодныя. И книга Сергея начинается вершем. Я хочу скончить свой выступ так само вершем «Подорожники». Трое мужчин идут по узмяне по чистом снезе. Три ланцужки слядов тягнутся за ими. Трое моих сябров идут по белой неруши, и ланцужки их слядов обрываются. Спочатку за одним, потом за другим, потом за третьим. Трое моих сябров идут по снезе, не покидаючи слядов. Чому за вами нема слядов, сполохано кричу я. Я мовчав, коли треба було говорити, отказывая перший. Я говорив, коли треба було мовчати, отказывая другий.
А ты, мой самый дорогий сябра, чаму ты не азірнуўся? Ён глухі, адказвае першы. Ён немы, адказвае другі. Трое падарожнікаў ідуць паўз мяне па чыстым снезе. Ну і недзе побач з імі невідочна ідзе яшчэ адзін падарожнік, Сергей Авламейка, які, як мне думаецца, не маўчаў, калі трэба было гаварыць, не гаварыў, калі трэба было маўчаць, не быў сляпым і глухім. Ну і за гэта таксама я яму хочу падараваць, адказ на ягоны падарунак, сваю кніжку. Яна могла таксама называцца «Ностальгія». Это кніжка пра ностальгію по маім родным Полацку, дзе моя альфа і омега. Дякую. Вот Володя сказал про ностальгию, ну и назва книжки «Ностальгия». Это пасля парады з редактором Сергеем Дубаўцом, першапачаткова меркавалася іншая назва, але ён сказаў, што все тэксты нібыта працятыя ностальгіяй, але па чым ностальгія? Так я часова жыву цяпер не ў Беларусі, але кніжка складаецца напалову з падарожжаў у Беларусь, а не толькі па свеце, і тым не менш і ў тых тэкстах, якія прысвечаныя падарожжам у Беларусь, адчуваецца ностальгія сапраўды. Ностальгія па той Беларусі, якая была і імкліва сыходзіць на нашых вачах, мяняецца правінцыйная Беларусь, Беларусь у наших гарадоў, і па той Беларусі туга, якая магла б быць, па той нейкай ідэальнай Беларусі, якая жыве у кожным з нас, хто пра яе думае, хто яе любіць, хто нарадзіўся. На маю думку, кожны чалавек належыць да нейкага свету, і свет гэты ягоная радзіма. Дзе б ён не жыў, ён заўсёды застаецца часткай таго свету. Практычна кожны чалавек это частка яго радзімы. Бо все, што ў ім ёсць, все асацыяцыі, все, нават кухня, все застаецца тое, дзе ён жыў. Нават калі ён з'ехаў адтуль. Вы ведаеце, што кухня, напрыклад, самая устойлівая рыса этнасу. Калі нейкі этнас прыходзіць варожы, знішчае той папярэдні, яшчэ 500 гадоў на той тэрыторыі будуць есці тое, что ел той папярэдні этнос, который знішчен. Это самое. Ну, яшчэ кавалачак прочитаю. Нейкага эсэ на гэты раз з падарожжа ў Беларусь. Я шмат увагі ў сваіх этих тэкстах надаваў архітэктуры і рэлігіі. На маю думку, гэтым двум сферам нашего жыцця и нашей культуры надаецца мало уваги. Мы недооцениваем ступень их уплыву на народ, на людей, на нас. Я приехал в Куменск на Вялікдзень, и я устрывожила мяне тотальное распаўсюджванне расійскага куліча ў Беларусі. У нас по-нашему это паскальная булка, всяго только великодная. А вот куліч. Аднойчы ў Менску вы прысніце кашмар. Гадоў праз 10 усе беларусы на чарговы Вялікдзень узялі кожны па кулічу і панеслі іх свянціць у храмы пад блакітнымі купаламі, залатымі зорачкамі. А пасля выйшлі на чыстае паветра, а навокал ужо расея. І святкуе яна ніякі не Вялікдзень, а светлый празднік Воскресення Гасподня. Нехта здзівіўся новым рэаліям, нехта не. Нехта панаракаў, хтосьці парадаваўся, і ўсе разам пачухалі патыліцы. А пасля пайшлі беларусы па сваіх дамах, а там ужо жывуць ісціна рускія. І братушкам няма дзе прытуліцца. Гоняць іх старэйшыя браты, нават у каморах і сенцах атабарыцца не даюць. Паплакалі тады беларусы, абражаныя ў сваіх шчырых братніх пачуццях, абурыліся такім стаўленнем прыхадняў да сямейных сувязяў, а пасля ўзялі свае кулічі у авоські і пайшлі па ўсёй вялікай Расіі туляцца, ды шукаць сабе новага прытулку. А за Богам у гэты час святкавалі Веліканоц, і Вялікдзень ваш застаўся толькі ў душах упартых адзінак менскіх, пражскіх, лёнданскіх і чыкагскіх, а яшчэ ва Ўкраіне.
Раніцой вы прачняцеся не ў гуморы, а настрой канчаткова сапсуе аповед родных са сняданкам. Адна ваша сваячка стала актыўнай праваслаўнай верніцай, пачала ўчашчаць у храм на ўскрайні Менску, і вось неяк пазваніла вашым бацькам і развіталася. Маўляў, дзякуй за ўсё, што вы для мяне зрабілі, вы людзі добрыя, але іншай веры, я з вамі болей не магу кантактаваць і сустракацца. Не памінайце ліхам, болей мы не ўбачымся. Кажуць, што цяпер яе можна сустрэць у менскіх параходах са скрынкай для збору ахвяраў. І вы раптам падумайце, што крамлёўскія ўладары могуць спаць спакойна. Не трэба ніякіх інкарпорацыяў, захопаў і аднанняў і саюзных дзяржаваў. Усё зробіцца аднайпрацыя сваімі поглядамі і светаадчуваннем, сваёй архітэктурай і кулічамі. Гэтыя кулічы азначаюць не толькі і не столькі прысутнасць Расіі і яе царквы ў Беларусі, колькі прысутнасць Расіі ў беларускай душы, у самай дарагой, схаванай і апошняй адрознай ад усіх суседзяў беларускай субстанцыі. Там у гэтай субстанцыі кулічы лашчацца, труцца, выпярэжваюць адзін аднаго і шэпчуць пра братэрства, адзінства, пра прыгажосць блакітных цыбулінаў з залатымі зорачкамі, пра вялікую і моцную краіну, пра інародцаў, ворагаў славянства і вераадступнікаў, таксама пра тое, што граць нагамі на арганах вельмі добра і зручна, і што ў некаторыя крамы можна заязджаць на кані, і табе за гэта нічога не будзе. Не буду далей читать. Это просто иллюстрация того, про что часам думается, магчыма канцэнтравана, магчыма занадта критычна. Мне даводзілася чуць, что той человек, который живе за мяжой, не может критиковать тое, что адбываецца ў Беларусі. Ну, я з гэтым не згодны і часам гэта раблю, але ясна, што раблю з любоўю і з болем за тое, што нешта адбываецца не так. Ну, тут прысутнічае Борис Пятрович, старшыня Союза пісьменнікаў, галоўны рэдактар часопісу «Дзеяслоў», які надрукаваў больш за палову тэкстаў гэтай кнігі. Можа быць, два слова Борис таксама скажа. Может быть, меньше, да. Полтора. Добре. Вітаю вас, шановні сябры. Пачну з таго, што я раю прачытаць гэтую кнігу ўсім, хто любіць добрую, дасканалую прозу. Прозу без нейкіх азначэнняў. Дарожная, падарожная, неважна. Галоўнае, што гэта ёсць проза. Большасць з тэкстаў, якія друкуюцца ў гэтай кнізе, я чытаў, рыхтуючы да публікацыі ў часопісе, мне тады здавалася, што яны павінны быць разам, яны павінны быць паасобку, яны павінны быць кнігай. Я слухаў Уладзю Орлова і зайздросціў таму, што яму удалося пападарожнічаць непасрэдна з Сергеем. Мне такого падарожжа не было з ім. Мы з ім пазнаёміліся па інтэрнету, як гэта часта бывае, проста калі ён дасылаў тэкст. Але я падарожнічаў з ім разам, чытаючы яго на эсэ, читаючи тексты, які ўвайшлі ў гэтую кнігу. Ён піша настолькі зрокава, настолькі бачна ўсё, што часам забываеш, што гэта напісана, гэта проста глядзіцца як адзін нейкі фільм. І прычым напісана гэта такой яснай і дакладнай мовай, што забываецца, што гэта чытанне. Гэта бачанне таго, што ён апісвае, гэта глядзенне фільма вачыма, можна быць, аўтара, вачыма Сергея. І таму я, можа быць, найперш параю бы эту кнігу пачытаць тым, хто сёння далучаецца толькі да беларускай прасторы, да беларускай мовы, хто сёння наведвае папулярныя цяпер курсы «Мова на нова», «Мова цікава» ці «Мова веда». Бачыце, колькі іх у нас стала апошнім часам. Іх, можа быць, таксама прывяла да мовы ностальгія па сапраўднай Беларусі, ностальгія па беларускай Беларусі, ностальгія па той Беларусі, якая ёсць у кнізе Сергея, туга по той Беларусі, якую мы страцілі, якая у нас была. І, можа быць, у іх абудзіцца жаданне пабудаваць Беларусь такую, пра якую мы марым, якая ёсць у нашых сэрцах. Кнігу эту варта чытаць усім, таму што, можа быць, адлучыўшыся трошкі ад Беларусі, ад'ехаўшы, вяртаючыся на Беларусь, Сергей бачыць тое, што мы, да чаго мы прывыклі, да чаго мы не заўважаем.
І гэтыя моманты можна было б, конечно, цытаваць, але я думаю, што кожны з вас займе гэтую кнігу і пачытае, побачыць, наколькі дакладна бачыць аўтар тыя хібы, якія сёння мы маем, якія, можа быць, нам прыцерліся ўжо, якія трэба змяняць, да якіх можна ставіцца станоўча ці адмоўна, можна ставіцца по-рознаму, але на самой справе гэта тыя ж самыя кулічы, пра якія тут казалася, якія мы бачым перад кожным велікаднем у нашых крамах і, можа быць, часам і прымаем як і належна, нібыта так і павінна быць. Дзякую аўтару за тое, што вучыць нас глядзець па-іншаму на наше сапраўднае жыццё. Дзякуй за тое, што заўважае тое, што мы прывыклі бачыць і не заўважаем, можа быць, часта. Я адзінае, што мяне толькі, можа быць, трошки насцярожвала в этой кнізе, я не ведаю, як іншых. Тут згадвалася пра тое, што падарожныя нататкі былі даволі папулярныя 80-е, 90-е гады, і адным з пачынальнікаў былі Адам Глобус і Владимир Орлов. Як вы памятаеце, напісалі не ад аўтарскага «я», а ад «ты». Сергей пайшоў далей, стаў пісаць ад «вы». Я не ведаю, мне это трошки напруживает, щиро сказать. Я привык, як журналист по адукації, все-таки не бояться авторского «я». І, може бути, гэта тады б сприймалося трошки по-іншому, бо часом, коли читаєш, ви почали працю на Радіо Свободи. Но мені гэта трошки так кольнуло. Не ведаю, але гэта не ёсць хіба, гэта ёсць адметнасць этой кнігі, гэта ёсць тое, што яе адрознівае, можа быць, ад іншых, і тое, што, калі учитываешься, оно не заўважаецца. Абсолютно не заўважаецца. І таму я віншую Сергея з кнігай, жадаю яму новых твораў, новых тэкстаў, якія будуць друкавацца, конечно же, в дзеяслове на пачатку. Так, права першай ночі, як кажуць, было все-таки дзеяслова. Ну, а потым хай будуць кнігі, хай будуць новыя кнігі. Дзякуй. Некалькі тэкстаў написано ад «я» в этой кнізе. Може, я не все читал. Ну, правильно, так не все, яны не все в дзеяслове друкаваліся. Я хотел сказать еще, вернуться до того, что человек заўважае. Все ж, мне здаецца, что мы все належим до одного свету белорусского, где б мы не жили, и повинны трымацца разом. Все ж трэба, мне здаецца, что часам у інтэрнэце, у сеціве можна сустрэць нейкія не вельмі прыязныя рэчы да тых, хто жыве за мяжой. Я, нягледзячы на тое, што ностальгія ўласцівая іммігрантам, то я вот нейкім чынам сябе іммігрантам не лічу. У мяне такое ўражанне, што я знаходжуся ў камандыроўцы, разумееце, і таму пачуваюся вольна, пішучы пра Беларусь, і не думаю, што это можа некага пакрыўдзіць, ці кімсьці быць не так успрынятае. Ну, не буду ўжо чытаць пакуль нічога. Яшчэ адзін чалавек, который так сталася, што прачытаў усю кніжку, гэта Вінцук Вячорка, мой стары сябар і калега, мы сярэдзіны 80-х гадоў былі разам у пэўных структурах і рухах. Ну что, братья, я віншую цябе со смелым учынкам, чаму смелы скажу, але што мяне найбольш цешыць, я просто чытач увогуле, я аднарод, што мяне дастаў рэлятывізм, і калі ты натрапляеш на вось такі канцэнтрат каштоўнасны, калі ясна, што ёсць добро, што ёсць прыгажосць, што ёсць каханне, што ёсць беларушчына, што ёсць пункт адліку, ну тады яно неяк лягчэй жыць, і лягчэй ўсё планаваць, і лягчэй ўсё ацэньваць. Ёсць каардынаты, якія складаюцца з акваторыі Нёмана, адзін з каранёў, мяне проста да мурашак
дастала згадка, як твой бацька, перасякаючы гэтую акваторыю, проста аж трымціць і імкнецца перадаць гэтае трымценне сваім нашчадкам. Не ведаю чаму, хоць я сам не нёманскі, але хоць штосьці падобнае адчуваў. Аб сабе гэта карані. А другая координата – это Менская вуліца Казьмадзем'янаўская, якой цяпер фактычна няма, але якая, дасць Бог, можа некалі адродзіцца, якая спускаецца да былога ніжняга рынку. Гэта твой другі корань, аўтэнтычна менскі. Дарэчы, не так шмат у нас ёсць людзей з аўтэнтычна менскімі каранямі сярод цяперашніх менчукоў. Ну і от класна, калі ёсць такія координаты быцця, цытуючы Разанова у аўтара. Чаму смелы учынак? Борис і Владзя ўжо гаварылі, што, вядома, ды і ты сам сказаў, што ёсць рызыка, калі чалавек, які цяпер жыве пераважна за мяжой, бярэцца разважаць пра цяперашнюю Беларусь, бываючы тут такімі пікіруючымі наездамі. Ясно рызыкоўна. Ну не ведаю, што это Дубавец сябе ўламаў на такую назву, тому што назва яшчэ больш рызыкоўная. Не ўсе ведаюць, што это Тарковскі, што это алюзія на Тарковскага, адразу думаюць, ага, эмігрант, ага, ностальгія, ага, вучыць і так далей. Не, ўсё ж такі маеш права вучыць. Скажы, Сяржу, вось тут які помнік непадалёк? Вот тут вот. Ты про Ленина. Бачыце, ён заўважае. У нас, я праводзіў апытанне тых, хто ездзіць на 80-м і 13-м, 90% не заўважае, што тут стаіць Ленін. А ён заўважыў. А у нас вока замыленае. І у гэтым сэнсе і аповеды пра мытнікаў, і пра савецкіх цётак у райцэнтрах і так далей. Все это патрэбна і карысна, пагатоў, што это напісана жыва, это напісана уяўна, кінематаграфічна, можна сказаць. І па праўдзе мяне зусім не баліць тое, што проза тут бессюжэтная. Это якраз і класна, што яна бессюжэтная, пагатоў сярод папярэднікаў, ну не толькі згаданыя тут і прысутныя тут людзі, але, скажам, тая ж Соф'я Пільштыновая, правда, яна ў Турцыю прыйшла іншай іпастасі, чым ты ездзіла, але тым не менш карані туды сягаюць таксама вельмі глыбока. Ну, дарэчы, некалькі пляжна-гатэльных назіранняў, пэўна, у сваіх, як это сказаць, у сваёй такой частцы, якая датычыць першых уражанняў, можа быць, яны страцяць актуальнасць, таму што калі ты іх пісаў, яшчэ мала хто з беларусаў ездзіў па Турцыі і Егіпце. Цяпер шмат хто панаездзіў, я, дарэчы, не. І застанецца якраз псіхалагізм назіранняў за людзьмі, якія належаць да розных культураў, розных цывілізацыяў. Праславуты феномен гатэльных расейцаў, ну трэба ж было нарэшце это камусьці сказаць. Цяпер, падвёўшы базу пад новыя турыстычныя прапановы, with no Russians, цяпер асабліва пасля Крыму, стала актуальным. Што мяне, безумоўна, ўражвала як мовазнаўцу, это любоў, это уменне вышкрэбваць, выкалупваць перліны якраз вось з гэтага роднага, чутага калісьці ў маленстве. Класны эпізод, калі вы з братам у Хроснай, так, прасілі засмажыць яечню, а яна неяк не магла ўцяміць, вытусілася, чуть не разумела, і сорамна было. Высветлілася, што это, аказваецца, пячы яйка, это проста было пячы яйка. Так цяперашняя літаратурная беларуская мова ўваходзіць у канфрантацыю з мовай аўтэнтычнай, ну і дзякуючы гэтай кнізе вяртаецца нармальная фразема, нармальны выраз у наш абег. А яшчэ вось, а мы з братам і бацькам у гутарцы паміж сабой часам ужываем ударнае падваенне галосных у пытаннях-перапытаннях. Что? І здолеў жа гэта перадаць на пісьме. Праўда, калі-нікалі у вось гэтых эскападах, так бы мовіць, выпадах, можа быць, ты і перабольшваеш. Вось, скажам, ты пішаш, усе лузгаюць семкі. Паглядзі на падлогу. Ніводнага лузанца няма, можа, дзе там у куце. А ну пра што, я не памятаю. А вот на якія кагібісты лузгаюць семкі, на якіх... Падмялі перад прэзентацыяй. Вот, так што, прынамсі, тут прысутныя. Ніхто не даследуе прасодыю.
Слухай, палова з тут присутних, тільки робить, що досліджує прослідує. Так. Абсолютно, клянуся тобі. Але вернувшися до сімок, власне кажучи, це ж прикмета цивілізації, цивілізаційної певної межі, взаємопроникнення і конфлікту цивілізації. І про що я з захопленням пішов у гэтай кнізе, гэта праз філазофскія развагі, пра гэтую самую цывілізацыйную мяжу. Яе пралягання, яе шырыню, яе прысутнасць у мазгу, у сэрцы кожнага з нас. Цяпер это страшэнна актуальна. Цяпер праблема мяжы Еўропы рэзка абвострылася, яна стала просто фізычна намацальнай. І хто ведаеце, у бліжэйшыя год 5-10 не паўстане праблема гэтага цывілізацыйнага выбару перад кожным з нас, і трэба тэрмінова масціць гэтую цывілізацыйную прастору нашымі еўрапейскімі камянямі. Скажем, вельмі складаная, як заўсёды, і канфліктагенная тэма канфесійных узаемадачыненняў. Ну, так апяяць унію, як цывілізацыйны унікальны ўклад беларусаў ва усесветную культурную прастору, ну, напэўна, да, Сержука яшчэ ніхто не змог быў. Безумоўна, што гісторык лезе, вушы не схаваеш. Калі-нікалі мне вельмі хацелася мець апарат, бачыць спасылкі. Ну, дарэчы, моладзь каб чытала. Ну, каб ты ведаў, цяперашняя моладзь, яна тузае і кажа, дайце мультымедыял, дайце аўдыёвізуал, дайце лінкі, дайце гіперлінкі. Во. У гэтым сэнсе, калі я чытаў эсэ пра тую ж самую праву, то мне, по правде, линки и гиперлинки не были потребны. Я, по-моему, Борис, чтобы сказал, что настолько все визуализуется, что тебе не треба гэтых додатковых мылицев для того, чтобы это уявить. Между прочим, на конт Праги скажу тебе, что был я там недавно с коллегами-белорусами, была серьезная оговорка, присвященная нашей ситуации, вязням нашим. Наталья Беляцкая была. Ну і я вот беларусаў яе ў прыватнасці ўразіў тым, што паказаў насупраць Орлая, гадзінніка праска, той самы Скарынаў дом, за што табе вялікі дзякуй. Дарэчы, прашу цябе не забыцца. У Бабруйску цяпер сядзіць адзін літаратурны крытык згаладнелы на крытыку, то ты ж все ж таки не забудься яму таксама паслаць томік, пагатоў, думаю, што яму жонка ягоная ўжо была напісала, што скосна як бы уражанне ад твайго тэксту мае, бо я анансаваў, адкуль мае такія веды пра беларускую праву. Заканчваецца кніга фантастычнай кодай, якая здраджвае тое, нягледзячы на тое, што гісторык, што пісьменнік, што журналіст, але Сержук – это чалавек, які не проста любіць архітэктуру, але адухаўляе літаральна кожны каменьчык, кожны выгін і здольны пісаць пра яе так, ну, як проста іх мала хто. Кода прысвечаная старому, амаль што страчанаму Менску, але Менску, які непазбежна адродзіцца. Там ёсць нейкі тост Зенона Пазняка, значыць, што трэба знясем, што трэба адбудуем і так далей. Але рэч не ў гэтым. Рэч у тым, што вот, казалі, я чуў, ты і сам, па-мойму, казаў, што у песімізме кнігу гэтую абвінавачваюць. Нічого падобнага. Яна аптымістычная, менавіта таму, што у ёй ёсць рамантызм. Проста невылечны, непапраўны рамантызм, які ў кожным наступным пакаленні беларусаў зноў і зноў з'яўляецца, адраджаецца. Вот перад намі такі вот непапраўны беларускі романтык. А значыць, у Беларусі ёсць будучыня. Так што, дзякуй. Я уже не буду ничего говорить, а только если дам пару слов. Мы задумали за 1,5 гадзіны скончыць, і пасля ёсць тут гурт дзяўчат, которые заспяваюць некалькі народных песнях. Знаете, на презентации клічуць бардаў ці нешта больш сучаснае. Я вельмі рады, што вельмі шмат існуе вельмі прыстойных гуртоў, капэляў и людей, которые не забывают про аутентичную белорусскую культуру, музыку и фольклор. Так мы послухаем. Вінцук казаў пра мяжу, это сапраўды. Я лічу, што сёння такі час, што мяжа цывілізацыяў
ляжыць не ў Берасці ці ў Магілёве, там не за там мяжа паміж цывілізацыямі праходзіць паўз кожнага з нас. Это наш асабісты сёння выбар кожнага з нас. Скажаш? Моя сяброўка Ірына Дубянецкая, літаратуразнаўца. Наогул, всех, кого я представляю, вот это близкие мне люди, я их люблю всех. Ирину люблю особенно. Всіх я вельмі дзякую табе за гэтую книгу. Она сапраўды вот дала мне задовольнение. И вот это то, что первое дело читала, это макет, и по телевизору мне все крутится, это Евроньюз, я все рассказываю, что президенты Беларуси, России и Казахстану подписали Евразийскую домову. И я как раз читаю про эту Беларусь, якая змагаецца сама с собой и раз-пораз перамагае. И может здесь нават вот некое вот вытлумачэнне. Вы ведаеце, чаму цэлому народу няма справы да яго справы. Вы ведаеце, чаму пра гэта ніхто не расказваў, чаму вы мусілі самі даведвацца гэта. Каланіяльная спадчына ў вашага народу ўжо ў генах, альбо прынамсі ў жылах. Традыцыі Арды і Бізантыі, дзе людзі нахіляліся яшчэ да таго, якіх аб гэтым прасілі, сталіся традыцыямі і вашага народу. Адсутнасць сваёй дзяржавы і нееўрапейскія традыцыі часовых гаспадароў прыводзяць, бывае, да непапраўных вынікаў. І вот гэтая, вся сама гэтая кніжка, гэта такая, мусіць, вельмі добрая прышчэпка ад гэтай каланіяльнай свядомасці, вот ад таго, што ўжо патрапляе ў жылы, бо яна неяк вот глыбінна, сутнасна, магутна, не савецкая. Яна глыбінна, сутнасна, не постсавецкая. Яна зусім гаворыць пра свет і бачыць свет вот зусім з іншых пазіцый, з якіх бачыць свет імперыя, вялікая краіна, якая прывучае людзей бачыць свет вот этой буйнымі мазкамі сацрэалізму, палотнаў сацрэалізму, а тут сапраўды гэта хутчэй тонкая арабескавая кніжная графіка, вот хутчэй такія малюнкі. І вот калі, скажем, вот это концептуализовать, визуализовать эту книгу як человека, вот Беларусь як человека у человечей поставить, вот так будет вот советская традиция, будет показать, який это там человек мужный, величный, куды он ідзе, куды спяшаецца, а Сяржук робіць гэта неяк пачынае прасочваць шляхі капіляраў у гэтым целе, прасочваць шляхі некіх клетак, як яны паміж сабою все звязаныя. І от па дробязях, па самых-самых некіх падрабязных дэталях, вот тады толькі вымалёўваецца канцэпцыя, але канцэпцыя ёсць. Вот гэтае агульнае бачанне, яно ёсць. І гэта настолькі сапраўды заварожвае і зачароўвае, вот гэтае падарожжа па капілярах цела, а не па буйных яго рухах і махах і маханнях там сярпамі ці малатамі, што сапраўды гэта вот гэтая падрабязнасць, дыярыюшавасць, яна можа і робіць вот гэту некую адметнасць. Гэта сапраўды вочы гісторыка, якія глядзяць на гэты свет. Вот вся гэтая кніга расказаная вачыма гісторыка. І вельмі шмат вот гэтых менавіта гістарычных капіляраў прасочваецца не падзеі, не буйныя персанажы, а менавіта вот некія вот гэтыя дэталі, якія змушаюць падумаць пра падзеі, падумаць пра персанажаў, змушаюць штосьці да гэтых персанажаў і падзеяў дакрануцца. І Беларусь, якая змагаецца сама з сабою і часам перамагае, вот яна перамагае ў гэтай кнізе. Яна як вот весь час прысутная, таму што вот гэты вось увага да дэталяў, гэта таксама вот гэта некая беларускасць, вот яна такая тутэйшая, мясцовая і вельмі пазнавальная. Часам просто я замілоўваюся, там, калі гляжу, там Сяржук распісвае і раскажа і пра меню ў кавярні, і нейкія высновы там з гэтага зробіць, і ў краме там папералічвае все, колькі там відаў кілбасаў, і там і пра сабаку, які там разгулівае па мяжы, і гаворку некую ў транспарце там дзесьці падслухаў. Вот такія вот як бы выпадковыя дэталі, вот этих выпадковых дэталяў нам, звычайно, тое, чаго нам в гісторыі не хапае. Мы все імкнемся, калі узнавіць даўніну, і нават
не абавязкова вельмі далёкую даўніну. Калі мы спрабуем узнавіць нават вот нейкія падзеі, у якіх можа мы самі калісьці нават удзельнічалі, то мы зноў-такі запамінаем штосьці, але не запамінаем вот кожны па-свойму бачыць, але вот скласці некую тую агульную карціну бывае вельмі цяжка. І вот мы вот у гістарычных матэрыялах мы пакутна шукаем дэталяў, пакутна шукаем вот як яно што адбывалася, каб зразумець, як чалавек жыве, як чалавек пражывае сусвет, як чалавек бачыць сусвет. Вот трэба сапраўды неяк вот ведаць, што чалавек бачыў тыя там 20-30 гатункаў кілбасаў, што ён там у такой-то кавярні такое меню. Вот гэта якраз тое, што мусіць будзе вот таким выдатным яшчэ хутчэй вот летапісаннем, вот такая вот дыярышавасць, якая расказвае нейкія імгненныя ўражанні, і з гэтых імгненных ўражанняў паўстае штосьці вельмі прыгожае. І тое, што паўстаюць сапраўды, пра вялікія падзеі, вялікія постаці мы ўсе ведаем, мы все можам пра іх і не толькі пачытаць, а і расказаць. А вот гэтыя нейкі вельмі асабісты пагляд на што-небудзь, вот ён робіць цалкам нейкі новы іншы ракурс, які менавіта прымушае і усхвалявацца, і падумаць, і нават хочацца размаўляць з гэтай кнігай, як бы расказаць штосьці сваё, а я вот так вот ведаю, а я вот таксама там штосьці было. Хочацца нейкі таксама дзяліцца гэтымі ўражаннямі. Напрыклад, што мне у палове 17 стагоддзя Беларусь вызвалілі ад 55% яе насельніцтва. Тут гутарка ідзе пра вызваляльнікаў, пастаянных вызваляльнікаў, якія ад 17 стагоддзя прыязджаюць з Масквы, прыходзяць з Масквы вызваляць Беларусь спачатку ад паланізацыі, потым, але зашэпкай было 43 год вызвалення Менска ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, і вызваляльнікі разбураюць горад, скідаюць на яго абсалютна непатрэбныя бомбы, калі там ужо ў горадзе няма вайсковых аб'ектаў. Это гутарка пра тое, што Беларусь вызвалілі ад гісторыі, вызвалілі ад спадчыны, вызвалілі ад, можна сказаць, ад разумення самой сябе. І Беларусь просто вот она вот такая вот вызваленая і ёсць. І вот як вот такая дэталька гэтай вызваленай Беларусі, труну з засохлым ці не святым целам канцлера Льва Сапегі вызвольнікі выкінулі ў Вільні на сметнік. Так ён і ляжыць цяпер у каменнай труне у лёхах віленскага касцёла святога Міхала з трэснутай скурай на ілбе. Але хто пра гэта ведае? Лёс Сапегі, як лёс Беларусі. Вот это сапраўды штосьці вызваленая ад самой сваёй свядомасці Беларусь, вот яна гучыць паўсюль, вот это эклектычны Менск, які все ёсць, паўсюль ёсць знакі свайго, паўсюль ёсць знакі таго, што нікуды не дзяецца, таго, што яно было, застаецца і можа быць уратаваным, можа быць адноўленым, але паўсюль і знакі гэтай каланіяльнай вызваленай свядомасці, вызваленай ад глузду, можна так сказаць. І вот это мне было таксама вельмі блізка пра тое, што ты ўжо сам цытаваў пра Лічы, пра Пасху, і кажа бо я якраз цяпер вельмі шмат езджу па Беларусі з навуковымі падарожжамі, і вот гэта назіранне таго, як мяняецца аблічча Беларусі, бо аблічча краіны, калі людзі едуць па краіне, гэта не толькі там прыбраныя вуліцы і там чыстенькія пліткі, гэта хутчэй менавіта нейкія адметныя архітэктурныя і найперш культавыя пабудовы. І вот цяпер Беларусь забудоўваецца, Спрэс, Менск і астатняя Беларусь забудоўваецца гэтымі расійскімі цэркаўкамі. І калі вы цяпер будзеце ехаць праз Беларусь, то вы не пабачыце, што вы едзеце па Беларусі. Вы пабачыце, што вы едзеце па вялікай Расіі, просто літаральна па цэркаўках. А беларускія цэркаўкі пазбаўляюцца свайго выгляду, пазбаўляюцца беларускіх крыжоў. Вот яшчэ там гадоў, это літаральна за апошнія 15-20 гадоў все адбываецца, там гадоў 20 таму, ці 15 таму, ці нават 10 таму па праваслаўных, цяперашніх праваслаўных церквах вы бачыце гэтыя беларускія сонцы крыжы, і потым прыязджаеце зноў туды праз колькі гадоў, і там ужо стаяць укосныя. І людзі памылкова пачынаюць думаць, што укосныя это праваслаўныя, а вот там нейкі там крыжы не бываюць ні праваслаўнымі, ні каталіцкімі. Крыжы бываюць
бывают с византыйскими, грецкими, белорусскими, российскими, польскими, крыжи засюды мясцовай. И вот это вонкавы выгляд меняется цалкам. И вот это вельми прыгожа, что у этой книзе, что батюшки боятся белорусов, але ў России не хочуць, но хочуць Россию ось тут и цяпер, каб яна сама с собой тут одросла. И тое, что яна все ж таки не адрастает вот и цяпер, это так само сведчанне того, что вот есть эта книга, якая сапраўды ёсць вот этой фантастычнай просто прышчэпкай ад каланіяльнасці і ад змены. Таму зноў гаворачы, што Беларусь змагаецца сама з сабою і раз-пораз перамагае. Вот гэтая, вот хай вот такая вот перамога, вот хай яна будзе больш адчувальнаю, хай сапраўды вот вельмі добра, каб яно было прачытанае, каб эта кніга чыталася, абмяркоўвалася паміж блізкімі сябрамі, абмяркоўваецца, чыталася на самоце, бо яна вельмі індывідуальная. Вот, і вот такія вот рэчы, як это зварот да самога сябе на вы, яно, безумоўна, вот, на мою думку, якраз это вельмі цікава, вельмі адметна, бо на я, вот, скажем, на я звяртаюцца да сябе, і ў маёй практыцы гэта таксама, калі гаворыш абстрактна, калі гаворыш пра вот, ну, я як чалавечае я вот як і так і так. Вот мне вельмі часта я да сябе звяртаюся альбо на ты, альбо на мы. А ён звяртаецца да сябе на вы. Это таксама так цікава, чытаеш гэта, і думаеш, вот, адкуль гэта такі з такой павагаю зварот да самога сябе. Але гэта вельмі цікава, і яно дадае просто шарму. І вот сапраўды вот чытаеш пра нейкія глыбінныя рэчы, якія вельмі хвалююць, і якія мусяць быць засвоенымі, якія мусяць быць абдуманымі, і можа нават не проста абдуманымі, а абдуманымі нейкай перфарматыўна, то есть яны штосьці мусяць выклікаць у адказ, але пры гэтым гэта все вот гаворыцца вот так вот лёгка, с шармом, с неким таким вот налетом такой вот некой мягкой вельмі індывідуальнасці, тому сапраўды мне здаецца, што это вельмі сімпатычная кніга, я вельмі табе за яе дзякую. Можно. Так, Калинас. Так. Я из России. Разумеется, когда я буду по-белорусски отказываться? Я понимаю. Да, у нас как бы в России востребованы два человека. Писатели, драматург Гришковец Евгений, наверное, вы знаете, да? Конечно. Да, и писатель, в кавычках, писатель Захар Прилепин. Захар Прилепин, да. Вот, и, к сожалению, ну, и даже, может, к счастью, события, которые произошли в Одессе, ну, тоже знаете, да, что произошло в Одессе. Гришковец, который живет в Калининграде, очень близко к Европе, сказал, что я не европеец. Прилепин сказал, что я европеец. Вот как вы как белорус, вот вы как считаете, белорусы вы европейцы все-таки или не европейцы? Белорусы, европейцы, не вы пытаетесь, так? Европейцы, або не европейцы. После того, что произошло на Украине. Что я вам скажу? По-перше, мы еще не ведаем докладно, что отбылось в Одессе. Следствие не скончилось. Там вельмі шмат суперечної інформації. Тому я не выбудовую свое ставление до гэтых падзеяў, пакуль не будзе закончено следствие. Агулам да ситуации в Украине я маю погляд на гэта. Я думаю, что наша презентация не месца агучваць гэты палітычны погляд. Я симпатизую Майдану, я симпатизую тым, кто змагаўся супраць коррупции и злодзеяў. Вы считаете, что украинцы это европейцы? Так. Я лечу, что европейцы, украинцы и белорусы это европейцы. Все, я понял ваш ответ. Яшчэ адзін мой сябар і калега Міхась Скобла перадапошні выступоўца, каб вы не мучыліся. Я разумею, што
Столько презентаций, так струменец наша культура развивается. Презентации по несколько на тыдзень. Третьего аж две будет, например, на наступном тыдне, мы тут чули. У Бориса Петровича и Александра Лукашука. Все нормально, якби, просто оно не выходит на национальные медии. Тому некоторые, магчыма, и стаміліся ходить на этой презентации. Або хотели, каб яны были больше компактные, так я кажу, нехай перадапошні з выступоўцаў. У адрозненне ад Бориса Петровича пры чытанні эсеяў Сергея Абламейкі мяне не раздражняў гэты зварот, вы супрацоўнічаеце з радыё Свабода. Я сказал, напруживало. Не напружвала. Шчыра кажучы, я чакаў і спадзяваўся, што адбудзецца в гэтую весну прэзентацыя другая Сергея Абламейкі. Недзе гады 3 таму Сергей даў мне такое напаўсакрэтнае заданне пад'ехаць в одно месца і сфотаграфаваць один з нумароў газеты «Беларусь», якая выходзіла ў 19 годзе, там апісанне старога Менску. Я гэта заданне выканаў. Вось, гэтай газеты няма нідзе ні ў якай... Няма ў Беларусі ні ў нацыянальнай, ні ў акадэмічнай бібліятэцы, але ёсць у аднаго збіральніка беларускіх старадрукаў, я не буду называць яго прозвішча, і я вельмі чакаў, што вось гэтая кніжка, доўгачаканая кніжка пра Менск, над якой Сергей даўно працуе, яшчэ на 30 кіламетраў далей ад сваёй гарадзеншчыны, і ад Сергеевай радзімы таксама. Вось, і настолькі гэта акалічнасць мяне прыгнятала, і чужацкае там асяроддзе было некалькіх праходах з ім, дзе я зараз жыву, ён гуляў са школьнымі сябрамі сваімі, расказаў мне пра гісторыю ўвогуле тае мясціны, якое там было балота, як там гэтая станцыя метро Магілёўская тапілася спачатку ў балоце. І для мяне гэты куточак Менска ён ажыў, ён неяк адгукнуўся, ён стаў для мяне адушаўлёны. І вось гэтая якасць Сергея Абламейкі адушаўляць пра тое, што ён піша, ажыўляць пра тое, што ён піша, гэта вельмі рэдка сустракаецца нават сярод пісьменнікаў. І я ўпэўнены, перакананы, што калі выйдзе вось гэтая доўгачаканая кніга пра Менск, то гэта будзе таксама такі Менск адушаўлёны, Менск жывы, у якім нам усім разам з вами будзе удвая, утрая прыемней жыць. Дзякуй табе. Наконт вы. Яшчэ адзін немагчыма чытаць. Але, што я скажу, зварот на вы значна больш інтэлігентны і культурны. Я вам скажу, што у дзяцінстве ездзілі ў родную вёску бацьку ў гарадзе. Там на вы, а мы тут у Менску ўжо тыкаем бацькам. І там все віталіся з чужымі людзьмі. Прыехаў чалавек у вёску, яму все кажуць: добрый дзень. Я цяпер жыву, працую ў Чэхіі, і там все вітаюцца. У ліфт заходзяць чужыя людзі, у краме, у гатэлі кажуць добрый дзень, і выходзяць, кажуць да пабачэння. І заўсёды на вы. Так што для мяне гэта адзнака нейкай інтэлігентнасці. Ну і апошняе, тут шмат гаварылі пра архітэктуру і ўсё, я прачытаю. Думаю, што вось гэты невялічкі кавалачак, які спадар Сергей змасціў у сваёй, які завяршае фактычна гэтую кнігу, будзе прологам, як мы говорили, да той вялікай працы, якую ён рыхтуе па гісторыі Менска. І сапраўды, чытаючы кнігу, паглядаецца не толькі выдатны пісьменнік, вялікі літар, сапраўды родны горад наш быў страчаны ўжо пасля Другой сусветнай вайны. І зараз мы просто губляем кожны дзень літаральна па кавалачках, літаральна па цвету тое ж аўтэнтычнае, што засталося на нашым горадзе. Тому што без жаху зараз хадзіць у гістарычны цэнтр, у той же верхні горад, я не говорю про так званое Троецкое,
цяжка. То, што адбылося менавіта ў апошніх дзесяцігоддзях, сапраўды культурная катастрофа для нашага горада. Але ніколі не адбываліся, але любіць горад, так його кахаць можа толькі чалавек, які тут нарадзіўся, які тут вырас, які ўсё жыццё разумее, што мы страцілі на вялікі жаль. Дякую, дякую. Ну, яшчэ Зміцер Вішнёў, дырэктар выдавецтва, пісьменнік, выдавец этой кніжкі, скажа таксама. Ну, я скажу, певно, уже одно слово и маленький хвостик, потому что уже было шмат выступов, прогучало шмат цудоўных словаў. Мне здаецца, вельмі цяжка штосьці дадаць. Я скажу от себе, вось от выдавецтва, что от коллектива выдавецтва, что мне здаецца, что мы просто маем гонор, что гэтая книжка вышла в нашем выдавецтве. Я лічу, что нам не соромно, и мы ей ганарымся. Вось я віншую аўтара просто с выдатной книжкой. Бацька мой, мои бацькі, Алиса и Павел, хочу сказать, Ми дякуємо всім, що присутні тут, і за ті слова, які сказані Сергієм. Ми так само віншуємо, гоноримося їм, і жадаємо здоров'я і поспіху. Литерально так, если дозволите сказать мне сам. Я просто пожал про того, что ёсть скручинились и мы, ну там кожный по-своему. Нехто там пусть там напортачу там то и сё, там змовилось, да, там з католицькою громадою.